Добрага ранку я зычу ўсім, хто мяне бачыць. Мяркую, кожны час ад часу задаецца пытаннем: хто я, адкуль я, дзе мае карані? І калі лічыць сябе прыналежным нацыі, то варта далучыцца да памяці народа, каб адчуць сваю тоеснасць. З гэтымі мэтамі мы выпраўляемся ў чарговую фальклорна-гістарычную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 685. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае краіны. Найперш скіраваліся на паўднёвы захад, праехалі 339 кіламетраў. Дабраліся да Хмелева, што ў Жабінкаўскім раёне. Тут нас і сустрэў узорны фальклорны калектыў «Дараносіца». Наперадзе яшчэ колькі пераездаў, каб стварыць суцэльнае ўражанне пра нашу пявучую радзіму. Але акурат зараз візіт у студыю гуказапісу. Там ужо гатовыя надаваць новае гучанне толькі пачутай песня кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Настасья Соляная. Вітаю, Оксана, вітаю ўсіх, хто разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Новыя імёны, новыя артысты – гэта заўсёды чаканне нечаканага. Чаму так? Зараз даведаемся разам з вамі. Традыцыйна не толькі паслухаем, але ўсё бачым на свае вочы. Наперад, сябры. Настя, добрый день, очень приятно тебя видеть. Очень тебя приятно видеть и в Минске, потому что я знаю, что ты много-много выступала где-то там за пределами Минской области, но вот наконец-то появилась и у нас. И я думаю, что внесешь такое свежее, новое дыхание в нашу программу, в те песни, которые мы предлагаем нашим профессиональным артистам. Очень рад тебя видеть. Это взаимно. Я во всяком случае постараюсь это сделать. Хорошо, у нас с тобой такая, достаточно непростая песня досталась. Есть ли у тебя план, как ее исполнить? Вообще, что это должна быть за песня в твоем исполнении? Либо для тебя это эксперимент? Для меня это в первую очередь эксперимент, но, конечно, хотелось бы обратить внимание на то, что песня мне так подходит, она так меня олицетворяет. Мне кажется, что когда я привнесу в нее какую-то динамику своего голоса, какие-то свежие аккорды, она зазвучит по-новому и станет доступной для молодого поколения тоже. Настасья Соляная, солістка Біл-Дзяржфілармоніі, солістка кавербенда «Дельтаплан». Скончила Расійскі інстытут тэатральнага мастацтва, дыпламант рэспубліканскага радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі», нацыянальнага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні, фестывалю «Маладзечна». Ты моя мишень для флирта, я снова с тобой играю очень хитро.
старых Васілішках Шчучынскага района. Менавіта тут знаходзіцца адзін з самых прыгожых касцёлаў Гродзенскай вобласці. Першы драўляны храм, пабудаваны напрыканцы 15 стагоддзя, па загаду Казіміра Ягелончыка, згарэў. На яго месцы ў перыяд з 1897 па 1903 па праекту архітэктара Канстанціна Вайцяхоўскага на ахвяраванні мясцовых арыстакратаў і вясковых жыхароў на месцы былога храма быў узведзены касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла. Сярод фундатараў былі прадстаўнікі вядомых княжацкіх дынастый – Святаполк Чацвярцінскіх, Друцкіх, Любецкіх. Іх імёны выгравіраваны на мурах касцёла. Выявы самых шчодрых дарыльшчыкаў месцяцца на фрэсках у бакавым алтары за штучнымі пячорамі, таксама унікальнымі, адзінымі ў Беларусі. У гэтым храме хрысцілі Чэслава Выджыцкага, Нэмана. Тут жа ён спяваў у мясцовым хоры. Яшчэ адзін цуд – барочны арган 18 стагоддзя. Калісьці на ім граў бацька Чэслава Нэмана Антон Выджыцкі. Пасля рэстаўрацыі ў лістападзе 2017 года арган ізноў зайграў. І, як сказалі жыхары, ён гучыць як раней.
вы зразумелі, з паўднёвага захаду ўзняліся ў гору на Гродзеншчыну. Пагасцявалі ў Жытомлі Гродзенскага раёна і ў Куляшах на Шчучыншчыне. Змаглі пераканацца ў тым, наколькі таленавітыя, захопленыя сваёй справай людзі наведваюць узорны фальклорны калектыў «Васілёчкі», народны тэатр, народныя песні «Матуліна хата» і вакальны гурт «Куляшоўскія сяброўкі». У думках ужо пракладаем новы маршрут і адразу рушым у дарогу. Аднак спярша завітаем у студыю гуказапісу да кампазітара Сергея Сухамліна і салісткі Беларускай дзяржаўнай філармоніі Настасі Саляной. Песня бодрая, поэтому бодренько все время, на позитиве. Барвінак плетецца пад стрэхою, нашы хлопцы не танцуюць, а дрыгаюць. Дзяржыце мяне, ногі путайце, каб я не пайшла шалапутаю. Ну что, хорошо, достаточно позитивно. Пайду у садок, вырву яблычка, я у матери и батьки хулиганочка. Спасибо, Настя, начала ты бодро. Это здорово, вот именно с тем задором, именно с той вот молодым свежим течением, на которое я и рассчитывал. И я знаю, что это не случайно, ведь у тебя за спиной эти заветные 5 букв, о которых мечтают все многие артисты, ГИТИС. Вот расскажи, трудно ли учиться и что это тебе дает? Невероятно трудно учиться. На самом деле, если бы меня кто-то спросил, поступать туда или не поступать, я бы всех отговаривала. Но сама я бы пошла учиться еще и еще, потому что колоссальный опыт. Невозможно просто практика, которую ты просто нигде не получишь. И, конечно, ГИТИС мне дал колоссальный опыт и практику в работе на театральной сцене и, конечно же, на эстрадных сценах тоже. Я знаю, что специальность у тебя... Специальность у меня артист эстрады. Мы працягваем знаёмства з рэчамі, якія складаюць нашу агульную культурную спадчыну. У 2010 годзе ў старых Васілішках у доме, дзе нарадзіўся слынны паэт, кампазітар, музыкант Чэслаў Нэман, адкрыўся музей. Пра гэта ў нашай рубрыцы «Простыя рэчы». Вось ужо больш за 15 гадоў працуе загадчыкам клуба музею ў старых Васілішках Шчучынскага раёна Уладзімір Сянюта.
А да гэтага быў цэлы шэраг пасадаў далёкіх ад культуры. Заатэхнік, старшыня калгаса, старшыня сельвыканкама. Калі працаваў уже ў сельвыканкаме ў Васілішках, пасля смерці Чэслава Немана, ён памёр у 2004 годзе. Вот сталі прыязджаць фанаты, турысты з Польшы, з Беларусі, сталі шукаць гэта маленькае мястэчка, ты дом. Я зразумеў, што это ўсё-такі вялікі артыст. Так і прыйшла думка адрадзіць колішнюю хатку, дзе ў 1939 годзе нарадзіўся Чэслаў Выджыцкі, які пазней па назве беларускай ракі ўзяў псеўданім Неман. Музыка з сусветным імем узгадываў сваю малую радзіму з вялікай пяшчоты. Дзяцінства вспамінаю з ностальгіяй. Это быў рай на зямлі. Калі крышку гісторыі тога дому, то будаваў яшчэ дзед Чэслава Немана, Якуб Выджыцкі, в 1917-18 годах. Пасля ад'езду Выджыцкіх у Польшчу хата ні аднаго разу мяняла гаспадароў, пэўны час тут знаходзілася крама. В этой палове былі гандлёвыя пакоі, а там, дзе была каморка, там быў склад да магазина. Вот краты на вокнах па ўсім дому, это з тых часоў, як быў той вот магазин. Ад зносу хату выратавала па сутнасці смерць музыкі і далейшая цікаўнасць да гэтых мясцінаў ягоных прыхільнікаў. Свой унёсак, безумоўна, зрабіў і Владзімір Владзімірович. Сабіраў экспанаты, сабіраў успаміны першую чаргу і родзічаў Чэслава Немана, якія тут яшчэ пражывалі в той час, сабіраў у землякоў яго, у другіх нават навакольных вёсак. І в асноўным то мне дарылі падарункі, рабілі, прэзентавалі іх бясплатна. У нас ёсць, напрыклад, фатаграфія, это таксама прэзентавалі. Вот 1923 год. Там пералік вот асобаў. Першы бацька Антоній Выджыцкі, трубу альт-трыбая, Віктар Выджыцкі з тых пакояў, жыхары вёскі. Яшчэ ў музеі можна ўбачыць дзіцячыя юнацкія фатаграфіі Чэслава Выджыцкага, калекцыю вінілавых плытак, відэа і аўдыёзапісы музыкі. Вярнуліся прадметы побыту, што належалі сям'і. А яшчэ тут маецца копія піяніна, якое калісьці было ў сям'і Выджыцкіх. Арыгінал застаўся ў сястры Чэслава Немана Ядвігі. Варта не забывацца на сваю гісторыю, каб захаваць пра стагоддзі рэчы і падзеі, якія таго вартыя. Працяг будзе. Расцвела калина, там дзяўчына
Як ви заўважылі, мы час ад часу надаем новае жыццё колішнім песням, створаным у межах нашага праекта на самым пачатку. Сёння чарговая з іх у нашай рубрыцы «Простыя песні». Я теперь бы над водою одна похилилась, а мой милый таки харный, что я улюбилась. Полюбила я хлопчину с 18 Раницою я прочнулась, снится сладкий сон, снятся его кары очи, шей подружкин голосок, снятся его кары очи, шей подружкин голосок. Мы застаемся ў межах Гродзенскай вобласці. Калі лічыць ад Мінска, то, каб дабрацца да Астрына Шчучынскага района, варта праехаць 234 кіламетры. Вакальны гурт «Радуйся» ужо дзесяцігоддзе нясе ў народ свае песні пад чуллівым кіраўніцтвам Валянціны Мікалаеўны Салунінай. Апроч таго, жанчынкі любяць крэатыўна адпачываць, наведваюць творчыя вечарыны мясцовых тэатральных калектываў, вандруюць на роварах па сваім родным краі. А вось ці не засумавалі творцы ў нашай студыі гуказапісу, даведаемся разам. Зазірнем да Сергея Сухамліна і Насці Саляной. Продолжаем, отлично. Продолжаем таким стакатным сыпать. Ты сядешь, вочы вылупил, твоёю не буду, не заслужил. Робить не иду, бо не дужая, гулять пойду, вода сужая. Хорошо, хорошо, импровизирую, у тебя здорово получается. Вноси актерство. Работа никуда не денется, не подходит, дамаш перья посыпется. Спасибо, все здорово, добавляй вот этого задора. Уж не знаю, про тебя ли эта песня, но такое впечатление, что ты действительно не слукавила, потому что все тут есть и артисточка, и такая вот... Хулиганочка. И хулиганочка. Это все про тебя. Ты артистка филармонии.
Скажи, пожалуйста, вот многие артисты выбирают все-таки свой путь, они как-то сами где-то организовывают свои выступления. Ты выбрала филармонию. Почему? Что дает филармония молодому артисту? Я на самом деле и от тех молодых артистов, о которых идет речь, далеко не отошла. У меня есть свой авторский репертуар, я развиваю свое сольное творчество, просто это не мешает работе филармонии. Конечно, работа филармонии дает государственные площадки, дает большие мероприятия, большие концерты, и, конечно, она в первую очередь дает старт. Когда ты один, когда ты занимаешься своим каким-то сольным, только образовавшимся творчеством, у тебя нет ничего для того, чтобы выйти на какую-то сцену. А филармония и молодым артистам, и тем, кто там переводится, там уже старшему поколению, она дает в первую очередь старт и возможность работать на таких больших площадках. Спасибо тебе огромное. Продолжаем запись. Ой, вербишенька, белоличенька, темна хваля сподвясла, як мы кохалися, дай не побралися, дорожка дерном заросла. Як мы кохалися, дай не побралися, дорожка дерном заросла. Голос милого, незрадливого, нежно кликал мяне вдаль, звенел над хатою, травою мятою, подаровал журбу и жаль. Звенел над хатою, травою мятою, подаровал журбу и жаль. И он с чернявою, да и злялявою дивит серденько свое, а мне на ганочку аж до світаночку сумна зязюленька кує, а мне на ганочку аж до світаночку сумна зязюленька кує. Мы не перастаем захапляцца тым, наколькі здатнымі майстрамі былі нашыя бабулі і дзядулі. І рэчы, што яны стваралі, мелі не толькі прыкладны сэнс, але з'яўляліся сапраўднымі творамі мастацтва. Пра годных паслядоўнікаў сваіх продкаў у нашай рубрыцы «Простыя рэчы». Тацяна Лебядзевіч цягам многіх гадоў самастойна вывучала і засвойвала розныя тэхнікі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва: вышыўка, ткацтва, паясоў, габелен. З 2017 года працуе майстрам народных мастацкіх рамёстваў у Шчучынскім раённым цэнтры культуры і народнай творчасці. Пачаўшы ткацтва на кроснах амаль з нуля, яна правяла шмат гадзін, вывучаючы тэхнікі і ўзоры. Дарэчы, кроснам, на якіх працуе Тацяна, амаль 100 гадоў. Іх ашчадна захоўвала майстрыха з вёскі Аленкаўцы. Тацяна тчэ шчучынскія рушнікі, характэрнай адметнасці якіх мінімалістычна вытканы геаметрычны або раслінны арнамент чырвонага, чорнага, шэрага колеру, а таксама разнакаляровая вышыўка гладдзю на белым, тканым, суцэльным палатне. Канцы рушніка аздоблены самаробнымі карункамі. У наш час няма патрэбы самастойна ткаць, але ручное ткацтва, якое адраджае Тацяна Лебядзевіч, ізноў набывае жыццё і захоўвае культурную спадчыну. Менавіта таму шчучынская майстрыха для ўсіх жадаючых праводзіць майстар-класы, ладзіць пазнавальныя праграмы. Мы дадалі яшчэ колькі звесткаў пра колішняе жыццё нашых продкаў, а значыць пра наша агульнае мінулае, наблізіўшы яго да сапраўднасці. Цвіце церан, цвіце церан.
Вы драмите, не драмите, не будете спать. Здесь поехал мой миленький, прихожей шукать. Здесь поехал мой миленький, прихожей шукать. Вот и все. Так быстро. Хотелось бы еще записать с тобой эту же песню, может быть, еще раз, а может быть, какую-то новую. Но я думаю, что у нас еще будет с тобой такая возможность. Ну, а сегодня мы прощаемся. Мы прощаемся с тобой. Мне очень жалко тебя отпускать, потому что мне очень понравилось с тобой работать. Какие впечатления остались у тебя? У меня только самые теплые впечатления. Это взаимно все, что вы сказали. Мне было приятно, главное, комфортно с вами работать, с таким профессионалом, потому что вы сделали такую песню, которая, я надеюсь, останется в моем репертуаре. Во всяком случае, мне бы этого очень хотелось. И, конечно, хотелось бы сказать огромное спасибо девчонкам из деревни Хмелево за такую невероятную песню, которая теперь останется и у меня, и в сердце, и в репертуаре навсегда. Вось, уласна кажучы, і ўсё. Завершана работа над стварэннем новага аблічча народнай песні. У мінулым застаецца і нашае падарожжа па заходніх раёнах краіны. Ужо зараз будзем слухаць жартоўную «Барвінак пляцецца пад стрэхаю» у выкананні Настасі Саляной. Я ж прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у вёску Коўпча Клічаўскага раёна цягнуць каляду на дуба. Вы ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Барвінок плетецца пад стрэхою, нашы хлопцы не танцуюць, а дрыгаюць. Дзяржыце мяне, ногі путайце, каб я не пайшла шалапутаю. Пайду ў садок, вырву яблычка, я у мацеры і бацькі хуліганашка. По Богу побольшу на трэсачкі, вот такая я танцорка, а ты стачка. А што ты сядзеш, вочы вылупіў? Тваёй не буду, не заслужыў. Рабіць і не іду, бо не дужая. Гуляць і пайду, бо дасужая. Работа никуда не денется, не подходит, там аж перья посыпется. Иду топать шушчей, подскакую, усе кавалеры одеты.